Мажэйкава, раней Малое Мажэйкава, гэта аграгарадок Лідскага раёна Гродзенскай вобласці Беларусі. Асноўнай славутасцю і выбітнасцю вёскі Мажэйкава з'яўляецца сядзібны комплекс. Дадзены сядзібны комплекс уключае ў сябе невялікі цэнтральны палац, пабудаваны ў 1880 годзе ў стылі позняга класіцызму, і некалькі іншых гаспадарчых і жылых пабудоў, таксама збудаваных у 19 стагоддзі. Усе будынкі, што адносяцца да сядзібы ў вёсцы Мажэйкава, тэрытарыяльна размешчаны вельмі кампактна. Яны знаходзяцца зусім побач адзін з адным, утвараючы і фармуючы вельмі адметны архітэктурны ансамбль. Сядзібны дом, які з'яўляецца цэнтральным будынкам сядзібнага комплексу ў вёсцы Мажэйкава, гэта невялікі аднапавярховы прамавугольны ў плане палац. Галоўным упрыгажэннем сядзібнага дома з'яўляецца порцік з 4 калонамі. Палац і іншыя будынкі, якія ўваходзяць у склад сядзібы ў вёсцы Мажэйкава, звонку выдатна адрэстаўраваны і зараз выкарыстоўваюцца як адміністрацыйныя будынкі мясцовымі органамі ўлады і прадпрыемствамі. У некалькіх памяшканнях цэнтральнага палаца размешчана таксама бібліятэка. Па гэтай жа прычыне унутранае аздабленне і планіроўка сядзібнага дома ў вёсцы Мажэйкава цалкам страціла сваё гістарычнае аблічча. Раней на тэрыторыі сядзібы меўся таксама невялікі парк. Гэты парк таксама быў амаль цалкам страчаны ў 1980-х гадах, калі вяліся актыўныя працы па аднаўленні сядзібнага дома і іншых пабудоў, а таксама па прыстасаванні ўсяго сядзібнага комплексу ў вёсцы Мажэйкава пад новыя функцыі. На сённяшні дзень ад гэтага парка мала што захавалася. Аднак некалькі лавачак у цені дрэў тут усё ж маецца. Таму турысты і падарожнікі усё ж знойдуць, дзе спакойна прысесці і адпачыць. Сядзібны комплекс у вёсцы Мажэйкава з'яўляецца архітэктурным помнікам 19 стагоддзя, гісторыка-культурнай каштоўнасцю, цікавай турыстычнай славутасцю і выбітнасцю Беларусі.